Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, вы можете нас слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Нягледзячы на сумны для апозіцыі вынік парламенцкіх выбараў 2019 года, большасць партый ды грамадскіх арганізацый Беларусі заяўляе пра намер браць удзел у прэзідэнцкіх выборах 2020 года. Пры гэтым размова пра адзінага кандыдата ад усёй апозіцыі пакуль фактычна не вядзецца. Ці варта апозіцыі ввогуле уцягвацца ў гульню з правіламі, якой яна ад пачатку не згодная, ці сапраўды апозіцыйныя структуры разлічваюць сабраць неабходныя для рэгістрацыі кандыдатам 100 000 подпісаў. Мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Праўда, у сувязі з такім складаным надвор'ем пакуль госць толькі адзін, другі на падыходзе. Зараз у нас ужо ў студыі старшыня беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» Ігор Барысаў. Чакаем намесніка старшыні партыі БНФ Алексея Янукевіча. Але пакуль нема Алексея, і дзякуй Богу, у вас, Ігор, больш магчымасцей бенефіс такі зрабіць палітычны. Давайте, можа, пачнем першым дойдзем да выбарчай тэматыкі і 2020 года, пра год 2019. А вось для дэмакратычных сіл, для апозіцыі, чым адметны быў гэты год, і для вас асабіста? 2019 год, на мою думку, ён быў адметным, і я быў тренд вывеў две такіх падзеі. Гэта парламенцкая выбарчая кампанія 2019 года і ось магчымае падпісанне інтэграцыйных карт, дарожных карт так званых, і пратэсты апозіцыі, не толькі апозіцыі, грамадства, якое не ўспрымае паглыбленую далейшую інтэграцыю з Расіяй. Вось гэтыя два тренды, якія, в прынцыпе, я хацеў бы адзначыць. Я пабуду такім скептыкам-песімістам. І парламенцкая кампанія для апозіцыі, можна сказаць, стала правальнай. Прынамсі, ніводнага прадстаўніка дэмакратычных сіл у парламенце няма. І пратэсты, калі глядзець па пратэсты, акцыі пратэста 29 снежня, таксама неяк пайшлі так на спад. Там сотні чалавек, гэта неяк так не вельмі уражліва. Я б не пытаў ілюзій адносна таго, наколькі правальная была кампанія, тому што гутарка якраз такі ішла пра кампанію, а не пра выбары ў класічным паразуменні, тому што выбараў, мы ведаем, даўным-даўно няма. І апозіцыя ішла, ставячы перад сабой зусім іншыя мэты. Тым ліку наша партыя. Таму што разлічваць у гэтых умовах можна было толькі на тое, што альбо прызначыць, альбо дадуць мандат. Але малаверагодна, што падлічуць галасы. І наша незалежнае назіранне, якое адбывалася ў межах кампаніі права выбара, і на той акрузе, дзе я быў кандыдатам дэпутата, яно фіксавала тое, што людзі не ідуць на выбары, яўка правальна нізкая, але, нягледзячы на ўсё гэта, у протаколах з'яўляюцца патрэбныя лічбы, якія кажуць, што выбары адбываюцца по таму сцэнарыю, які мусіць быць. Таму тут пытанне яшчэ не ў тым, што абралі б ці не абралі. Пытанне ў тым, як вярнуць давер людзям да выбараў, да інстытута выбараў, каб яны хадзілі на іх. Таму што тое, што мы фіксуем, яно кажа, што не ў трендзе. Вось гэта падзея. Адносна другога, наколькі шматлікія ці малалікія пратэсты, якія адбываліся, я б не сказаў, што гэта зусім правальна ці зусім малаліка. Натуральна, гэта там не 100 000, не 200 000, нават не 20 000, але варта разумець, што за ўсе гэтыя гады рэпрэсіўны апарат улады, ён працаваў вельмі добра і адсочваў усіх ініцыятараў, арганізатараў, усіх удзельнікаў, у большай мере, хто больш-менш рэгулярна ходзіць на гэтыя акцыі. Мы ведаем, што ўжо наколькі на ўчарашні дзень было штрафаў мінімум на 18 000 рублёў атрымалі актывісты. Каля 10 чалавек сядзіць на сутках, атрымаўшы адміністрацыйныя арышты. Мне ўчора па пошце таксама прыйшоў протакол за удзел у акцыі пратэсту абаронім незалежнасць за 20 снежня. Прычым вельмі дзіўным, пустым
пішы туды все хочаш, што хочаш, як кажуць, і высылай назад, ці прадастаўляй у суд. Вот. І варта разумець, што людзі выходзяць тыя, хто можа рызыкаваць, хто можа паказаць сваю прынцыповую пазіцыю, хто не баіцца ў гэтых судах, хто не баіцца штрафаў. Я мяркую, што калі б была яшчэ больш сур'ёзная тэматыка і канкрэтна стаяла дата падпісання, то, я думаю, выйшла бы ў разы больш людзей. У разы, таму што гэта пытанне вельмі важнае. І ёсць, конечно, пытанне, так званы аналіз таго, наколькі патрэбна было шмат падобных акцый праводзіць. Мы гэта таксама збіраліся, аналізавалі і кансенсуальна прыйшлі да высновы, што акцыі такія рэфлекторныя на 8, на 21 снежня і нават на 29 яны, в прынцыпе, не былі патрэбныя, таму што гублялась дынаміка і нічога не адбывалася. Вот. Таму пытанне на будучыню падобнае мерапрыемства арганізоўваць выключна тады, калі гарант, не гарант, як кажуць, ляціць, альбо сюды едуць, падпісваць канкрэтныя дамоўленасці, альбо перамовы канкрэтныя. Таму што гэта павінна быць кансалідаваная пазіцыя не толькі, скажем, беларуская апазіцыя, але і ўсяго беларускага грамадства. Таму што знайсці прыхільнікаў гэтай інтэграцыі зараз вельмі складана. Калі 20 год таму гутарка ішла пра інтэграцыю з Расіі, тады было зусім іншае пакаленне, тады не было выхавана гэтая моладзь, не было пераасэнсавана старымі людзьмі, дзе яны знаходзяцца, і фактычна разбурыць свой дом, падпісаўшы гэтыя эканамічныя карты, якія, в прынцыпе, ставяць на мэту далейшую не толькі там ваенную, але і палітычную інтэграцыю, гэта проста нейкае самагубства. Таму прынята рашэнне пакуль тымі арганізацыйнымі структурамі, якія ўдзельнічалі ў абмеркаванні падрыхтоўкі гэтых акцый. Наступная акцыю праводзіць выключна тады, калі будзе штосьці вядома пра альбо перамоўчы працэс, альбо права канкрэтнае падпісанне. Завяршаючы гэты блок, я ўсё ж таки не магу не задаць такіх два пытання па удзелу ў выбарах. Ну, ці справіліся вы з задачай легітымізацыі і парламента, і выбараў, і рэжыма? Ну, кажуць же, што легітымізуе апазіцыя сваім удзелам увесь ты працэс. Ну і па пратэстах ўсё ж таки атрымліваецца, не паспелі севярынца пасадзіць на суткі, як усе астатнія суарганізатары ці датычныя да арганізатары людзі злілі ўвесь працэс, памяняўшы і места, і час, і форму пратэста і гэтак далей. Ну, то есть атрымліваецца, што па ўсім фронтам вы неяк вот так вот на рэжым працуеце? Ну, я думаю, што не зусім, скажем, карэктнае пытанне, хаця разумею, што можа знешне гэта такім чынам, ну, стварацца ілюзія ўсяго гэтага. Пачну з другога адказу. 29-го ось акцыя, якая адбылася малалікая, на маю думку, і не толькі на маю думку, але тая супольнасць, якая прымала рашэнне аб змене фармата, і увогуле правядзенне гэтай акцыі лічылі, што дата для правядзення акцыі выбрана вельмі так нетрапна, таму што ў той дзень нічога канкрэтнага не адбывалася. То бок разгойсваць сітуацыю па нарастаючай, гэта, як кажуць, не зусім той варыянт, таму што гэта ўжо было, і мы вядома, чым гэта ўсё скончылася. Варта дзейнічаць тады, калі канкрэтна ёсць мэта у гэтай акцыі. Калі ёсць канкрэтная мэта і штосьці адбываецца. 29-го нічога не адбывалася. Вот. Калі ўладзе было выгадна, яна дазволіла, там, скажем, і севярынца адпусціць, каб ён правёў свае вось гэтыя дзве акцыі, а потым яго зноўку закрыць, як, скажем, ужо непатрэбнага чалавека. Адносна парламенцкай выбарчай кампаніі, так, пытанне ў тым, што у нас стратэгічная мэта у арганізацыі гэта ўдзельнічаць ва ўсіх выбарчых кампаніях не дзеля таго, не дзеля легітымізацыі вось гэтай улады. Па-першае, нам патрэбна ведаць, як адбываюцца выбары кожны раз. Мы сочым за імі. Да? Мы ў межах кампаніі права выбару
робім татальнае назіранне і фіксуем. І гэта робіцца выключна пад нашых кандыдатаў. Гэта першы момант. Другі момант – гэта мабілізацыя ўнутраных рэсурсаў, людзей, актывістаў партыйных структур, бо калі гэтага не рабіць, тады, в прынцыпе, ёсць вся небяспека ў тым, што ў адзін момант тебе проста не застанецца партыі. Так? І, напэўна, трэці момант – гэта іміджавыя рэчы, гэта павелічэнне пазнаваемасці, іміджавая арганізацыя і прыток новых сябраў. Не ведаю, як іншыя, но ў нас пасля выбарчай кампаніі некалькі дзесяткаў з'явілася новых актывістаў. Дзякуй вялікі. Ну, нарэшце до нас далучыўся Алексей Янукевич, намеснік старшыні партыі Беларускі народны фронт. Алексей, мы тут такія падводзілі палітычныя вынікі года, ну так, для апозіцыі дэмакратычных сіл. Вось Ігор назваў две галоўныя падзеі, это парламенцкія выбары і акцыі за незалежнасць Беларусі супраць інтэграцыі. Я яму задаў вот на заканчэнне, ну, калі ты згодны, што это былі два галоўныя палітычныя вынікі года, то вот я ему задал два таких пытания. Ці справілася апозіцыя сваім удзелам у выбарчай кампаніі з легітымізацыяй і выбараў і рэжыма, і другое, чаму вот не паспелі северынца пасадзіць на суткі, як вот все астатнія суарганізатары злілі пратэст, памяняўшы месца, дату, месца, час і форму правядзення. Вот вам задам гэтае пытанне. Вот як вы лічыце, ўсё ж таки легітымізавала і партыя БНФ там удзелам у парламенцкай выбары? Ну, по-моему, адказ відавочны, калі мы паглядзім на беларускае грамадства, наўрад ці нехта з тых, хто сачыў за ўдзелам партыі БНФ, лічыць, што выбары былі сумленнымі. Якраз і нашыя прыхільнікі, і нашыя выбаршчыкі, калі так сказаць, яны і ведаюць тыя факты фальсіфікацыяў, якія нашыя кандыдаты агучылі, выкрылі, здабылі. Калі казаць пра міжнародную супольнасць, то таксама вось ужо права выбараў згадвалася, нашая супольная справаздача, яна улічваецца і улічвалася і пры падрыхтоўцы справаздачы АБС і іншых міжнародных арганізацыяў, еўрапейскага парламенту, нашых партнерскіх партыяў у асобных еўрапейскіх краінах і амерыканскіх краінах. Таму я перакананы, што удзел партыі БНФ абсалютна ніякім чынам не спрыяў легітымізацыі выбараў. Гэта было адстойванне таго, каб выбары нарэшце пачаліся сумленныя, сапраўдныя і справядлівыя. У гэтым годзе іх відавочна не было, але калі не пагаджацца, то трэба ўдзельнічаць, таму што калі ты умываеш рукі, ты, гэта значыць, прымаеш всю тую практыку, якая адбываецца. Мы з гэтым не згодныя. Добра, тады я адразу тады на другую тэму нашай размовы, это будучыя выбары 2020 года. Вось вы, Алексей, так апярэджваючы маё пытанне, сказалі, што трэба браць удзел, каб вот паказваць, дэманстраваць сваю незгоду. Ну, звыклыя словы пра тое, што фальсіфікацыі заўважаць, фіксаваць, перадаваць і гэтак далей. Тым не менш, Алексей, вот все ж таки з'езд даў, ну, падтрымаў вашу кандыдатуру ў якасці патэнцыйнага кандыдата ў прэзідэнты. Але навошта вам гэта трэба? Вот што, ёсць нейкая працоўная такая кніжка, ці там нейкая там кніжка апозіцыянера, у якой будзе напісана экс-кандыдат у прэзідэнты, і вот гонар такая, там где-то скидку будуць даваць на нешта, ці вот навошта? Ну, Зміцер, я перадусім все ж таки хацеў бы заўважыць, вот вы кажаце, там даўно вядомыя словы, звычайная рыторыка і так далей. Калі падыходзіць па такім прынцыпе, то пра ўсё ўжо было напісана в Бібліі, яшчэ там в кнізе Экклезіаста і в іншых кнігах, і гэта значыць, што ну пасля нічога не трэба ні казаць, ні рабіць, не намагацца, да, таму што ну усе рэкі цякуць у мора, а мора не перапаўняецца, да, ну і все пройдзе, і гэта таксама менавіта, да, то бок, ну які сэнс, ну такое чалавечае жыццё, да, то бок змагацца, пакуль ёсць сілы. Ну і калі казаць пра маю асабістую матывацыю, канешне, я разумею, што
будзе больш праблемаў і складанасцяў, і не то што больш, а просто адныя праблемы і складанасці будуць праз удзел у прэзідэнцкай кампаніі, але я сапраўды перакананы, што ў той сітуацыі і з пагрозамі для незалежнасці, і з пагрозамі для нацыянальнай ідэнтычнасці і беларускай культурнай спадчыны сапраўды важна, каб на гэтых прэзідэнцкіх выбарах, як зрэшты на любых іншых, моцна гучаў голас вось гэтага незалежнага нацыянальна-дэмакратычнага грамадства. І партыя БНФ, я як кандыдат партыі БНФ мусім проста па вызначэнні быць гэтым голасам, таму я і ў гэта ўсё увязваюся. Ну, Алексей і партыя БНФ фактычна вызначылася і з удзелам у выбарах, і практычна з кандыдатам можна ўжо глядзець праўдзе ў вочы і гэтак далей. Ігор, а у вас якая сітуацыя? Вот вы там усё нешта мнеціся, нешта там туману напускаеце, як гавары праўду, якое там усё там у нас будзе кандыдат, але не ведаем, хто канкрэтна. Вызначыліся, не? Нарэшце. У адрозненні ад той арганізацыі мы не хадзілі руку паціскаць Александру Рыгоровичу і не закидывалі наперад магчымую, скажем, згоду ці дазвол на тое, каб быць кандыдатам у прэзідэнты там ці быць дэпутатам палаты прадстаўнікоў. На самой справе сітуацыя складаная. У нас у арганізацыі не значыць, што у нас няма тых, хто бы мог быць кандыдатам у прэзідэнты. Іх дастаткова шмат, і я раней казаў, што ёсць мінімум, скажем, 5 чалавек, якія маглі бы смела заявіць пра гэта, удзельнічаць і, скажем, при свободных, справедливых выборах мы бы полетели в космос, каб нам дали корабель. Пойдете кандыдатам ці не пойдете? Кандыдатам я не пойду. Будзе кандыдат ад партыі беларускай социал. Тут не пытанне ў тым, ці будзе кандыдат. Тут пытанне, хутчэй, трэба перанесці ў іншую плоскасць, ці будзе супольны кандыдат ад аб'яднаных дэмакратычных сілаў. Хай сабе аб'яднаных, сітуацыйна на нейкі перыяд дзеля вось гэта. Потому што у грамадства ўсё ж такі ёсць запыт, і я хочу, можа быць, у нейкай ступені адбіць скепсіс, які Зміцер у пачатку вы сказалі, што няма гутарак там пра адзінага, магчымага. Скажем так, па меншай меры размовы пра гэта ідуць. Я не буду называць фармат, у якім хто удзельнічае, але я не выключаю, што ёсць верагоднасць таго, што ўсё ж такі можна будзе дамовіцца на адзінага кандыдата. І тады ўжо пытанне працаваць на яго, скажем, і нашай партыі у гэтым, скажем, супольнасці месца знойдзецца. Ці то кіраваць штабам, ці то дапамагаць. Слухайте, я пачну з таго, што часу засталося ўжо не так і шмат па вялікаму рахунку да прэзідэнцкіх выбараў. Крыху больш, чым паўгады, гэта фактычна нішто. Правацэнтрысцкая кааліцыя не можа дамовіцца пра праймерыз, пра нейкае там вылучэнне свайго кандыдата ўжо год, як мінімум. Уже 2 гады. Нават 2 гады пра працэдуру не могуць дамовіцца, не тое, што вызначыць свайго кандыдата ад 3 структур, плюс канапацкая. Можа быць, гэта частка іхнай стратэгіі. Год таму ці крыху болей вы асабіста мне казалі, што мы тут левыя сацыялісты таксама думаем пра сваю кааліцыю, можа будзе адзіны кандыдат ад нас там сацыялістаў. Таксама нічога не чуваць. Тут перамовы нейкія вядуцца. Алексей, вы верыце ў тое, што адзіны кандыдат ад апазіцыі будзе? Не то, што ён магчымы, а тое, што ён будзе. Я так вам скажу, што калі б я зусім катэгарычна не верыў, то мы б у гэтых кансультацыях не удзельнічалі. Мы ў іх удзельнічаем. То бок я дапускаю такую верагоднасць. Вы гатовы наступіць на горла сваёй песні прэзідэнцкай? Не, разумееце, песня у нас адна, і гэта нацыянальны гімн Беларусі. І я ў тым сэнсе, што калі будзе нейкі кандыдат, якога не сорамна будзе падтрымаць, то бок у нас не стаіць задача там адзіны любым коштам. То бок, мне здаецца, ўжо і беларускае грамадства, і беларуская апазіцыя даўным-даўно перажылі такую байку і мару пра адзінага любым коштам. Але ёсць асобы, так сходу, той же Павел Северинец, пры ўсіх ягоных мінусах як палітыка, мне было б не сорамна яго падтрымаць, і я
Так, вот давайте мы першы тест провядзем. Вот толькі што Алексей сказаў, што вот не сорамна яму будзе падтрымаць Севярынца. Ігор, а вот вам каго не сорамна было б падтрымаць? Ну, пытанне складанае, тому что калі на каго не паглядзіш, усіх сорамна. Разумееце, тут все, калі мы про гэта все абмяркоўваем, говорили, что ёсць, скажем, праблема, якая заключаецца ў тым, что все, в принципе, роўныя між сабой, так і задаецца все пытанне... роўныя. Я пытаюся, вот каго не сорамна было б падтрымаць? Вот, ну, калі вот браць як Алексея такую вот, ну, як тэзу асноўную. Не сорамна было б падтрымаць чалавека, які знаходіцца на ўзроўні там над палітычным, авторитетом прозвища для... это вот идеалы вот это, ведаете, иконы вешать не будем, ну, вот прозвище, скажем, узроўня, скажем, Алексеевич, але на жаль яна і не пойдзе і не можа, гэта да. Зразумела, але я кажу, што мусіць быць такі чалавек, які бы кансалідаваў, цэментаваў грамадства. Калі такого чалавека няма, тады мы можам спусціцца на ўзровень ніжэй, так і Севярынца вы падтрымліваць не згодна, то есть сорамна яго было б падтрымаць. Ну, скажем так, калі у выніку, скажем, працэдуры ўнутранай ён перамагае, то і мы дамаўляемся, што нягледзячы на вынік мы удзельнічаем у гэтым працэсе, тады супольна мы працуем на таго чалавека, якога абралі. Конечно, для нас, для сацыял-дэмакратаў, для прадстаўнікоў левых арганізацый кандыдатура, сыходзячы з тых каштоўнасцяў і ідэалогія, якую ён прапагандуе, дэкларуе, она, конечно, не зусім комфортная, так, але подписываючы, скажем, пагадненне, мы, скажем, будем настойваць на некаторых пунктах, якія бы, в принципе, былі больш, скажем, прымальныя для нас. Алексей, ну я ж думаю, вы вот не просто так, кажуць, са столі ад балды назвалі прозвішча Севярынца. Калі ідуць нейкія кансультацыі, я ведаю, што і вы бераце ўдзел у пэўных кансультацыях, на вас сцвярджаеце, што ледзь партыя БНФ там не координуя весь этот процесс. Не, я не кажу, что мы координуем. Но я утрирую трошку, да. Активно удзельнічаеце. Тым не менш, прозвішча Севярынца так вот, ну я разумею, что оно можа гучаць, наколькі сур'ёзнае оно гучыць вот як прозвішча такого асноўнага прэтэндэнта на пасаду адзінага. Зміцер, пакуль ідуць кансультацыі, рознае можа быць, і ўсё ж таки я не маю паўнамоцтваў, каб агучваць унутраную гэтую кухню. Давайте зробім выгляд, што я вас тут заціснуў і вы мне выдалі інфармацыю. Но, ведаеце, не так просто все заціснуць БНФаўца. Все ж таки я пакуль устрымаюся ад каментароў, як ідуць перамовы і кансультацыі. Адзінае, што я хочу сказаць, і у нас ёсць такая, маю на увазе партыю БНФ, і я так разумею, калегі гэта падзяляюць, што все павінна быць скончана до конца студзеня. То бок, калі дамовіліся, то значыць дамовіліся і пайшлі наперад, калі не дамовіліся, то хто што робіць, ну, БНФ пайшоў наперад сваімі сіламі. Сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада», яна ўдзельнічае ў кансультацыях? Я ж гэту тэму раскрыў. Да. Я б яе не раскрыў. Чыё прозвішча ў якасці асноўнага прэтэндэнта гучыць? Нема такого. БНФаўца не удасца заціснуць, сцвярджае так просто. Ёсць шэраг прозвішчаў, так, і якія гучаць. Колькі? Ну, я не ведаю. Ну, асноўныя, вось ёсць, я разумею, што можна назваць і 20 прозвішчаў, но ёсць ж такі рэальна, калі падыходзіць, вот самыя рэальныя кандыдаты, там, прэтэндэнты, іх там, скажем, 3 там ці. Я все ж таки захаваю інтрыгу, не буду раскрываць тайны, бо я не ў стане, вот Алексей, ён у стане адказаць за сваю арганізацыю, партыю, бо іх прынята рашэнне. Я у стане адказаць за сваю арганізацыю, партыю, потому что, напрыклад, ну, у нас вот нема жадання, скажем, удзельнічаць, выставляць кагосьці на дадзеным этапе, так? Я не буду казаць за іншыя арганізацыі, потому что гэта павінна быць супольнае рашэнне і вылучэнне гэтага кандыдата ці то цэнтральнымі органамі, ці то, скажем, з'ездам. Каго вылучыць, мы яшчэ не ведаем, але гутарка якраз таки ідзе, што одна арганізацыя можа вылучаць аднаго прадстаўніка, скажем, для удзелу вот унутраных абмеркаванняў. Добра, тады пра іншае. Колькі з арганізацый, структур бярэ ўдзел у гэтых кансультацыях? На сённяшні момант, да, кансультацыі адбываюцца ў фармаце у тым жа, у якім рабілася кампанія права выбара, то бок гэта 5 арганізацый сузаснавальнікаў, гэта сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада», беларуская хрысціянская дэмакратыя, АГП, Рух за свабоду, Беларускі народны фронт, партыя БНФ, а таксама партыя зялёных, партыя свабоды і прагрэса і прафсаюз РЭП.
Вось так гэтым колам вядуцца кансультацыі. Такім чынам атрымліваецца, што ну, тут можна как бы казаць, што яны там не апазіцыя, ці яны там не дэмакратычная і не апазіцыя і не дэмакраты, але тым не менш па-за межамі нават гэтых кансультацый застаецца та же самая ліберальна-дэмакратычная партыя, Гавары праўду як мінімум, партыя Справядлівы свет. Ну і можна яшчэ дакладна, канешне. У любым выпадку, калі дойдзе ўжо там нават уявім сабе гэтую цяжка уяўляльную сітуацыю, што будзе вот абраны ўсё ж такі адзіны кандыдат ад дэмакратычных сіл, то ён не будзе цалкам адзіны, бо будзе яшчэ кандыдат ад Гавары праўду, ад ЛДП, ад Справядлівага свету. Ну, гэта хутчэй гутарка пра спарынг партнёраў, якія, прынцыпе, яны былі стандартныя, яны былі ўвесь час, яны, прынцыпе, ну, скажем так, у нейкай ступені фэйкавыя кандыдаты, бо я не думаю, што хоць адна з тых арганізацый пералічаных, якія былі, яны ў стане сабраць 100 000 подпісаў. Мы не пытаем ілюзіі, што кожная з нашых арганізацый партый можа гэта таксама зрабіць самастойна. Таму і гутарка ідзець на гэтай пляцоўцы, што толькі супольна, толькі ў такой колькасці, а кожны з нас ведае патэнцыял нашых арганізацый. На жаль, напрыклад, у 2006 годзе, напрыклад, арганізацыйны патэнцыял у нашай партыі зараз меншы, чым быў тады, таму што былі ресурсы, але у 2006 годзе грамада сабрала больш за 150 000 подпісаў падтрымку свайго кандыдата. Як бы зараз гэта ніжэй, таму што, в прынцыпе, няма ресурсаў, але вось гэта кадровая армія, так званая, за актывістаў, яна, в прынцыпе, захоўваецца пры больш спрыяльных умовах. Мы, як кажуць, можам гэты тэмп, як кажуць, нарасціць, а супольна гэта будзе зрабіць значна прасцей. Ну, вось две адразу тэмы закрануў Ігар, якія хацеў шырэй раскрыць. Гэта першае, здольнасці партыйных структур, калі яны пойдуць самі па сабе, калі не атрымаецца ўзяць адзінага кандыдата абраць, наколькі здольныя сабраць вот партыя БНФ сабраць за Алексея Янукевича 100 000 подпісаў. Я скажу шчыра, не далей як, можа быць, тыдзень таму я размаўляў з чалавекам, які, ну, как бы з палітычных структур, які сказаў, што, да прыкладу, кажа, мы сабе не ўяўляем сітуацыю, што вот здольныя на сённяшні дзень сабраць 100 000 подпісаў, і не толькі наша палітычная структура, але і ўсе астатнія нашыя партнёры, калі гэта паасобку. Это так? Вот, калі казаць канкрэтна пра партыю БНФ? Вот реально, Алексей, толькі реально. Ну, реально, канешне, сабраць 1000 подпісаў за... 100 000. Да, 100 000 подпісаў за 4 тыдні, таму што это ж такія умовы прэзідэнцкай выбары, гэта вельмі складаная задача. Але ўсё ж такі ёсць яшчэ пэўны час, і мы, калі давядзецца ісці самім, а мы гатовыя на гэты крок, я лічу, што пры правільнай інфармацыйнай мабілізацыі прыхільнікаў, якія далучацца, гэта задача можа стацца рэальнай. З іншага боку, калі мы не здолеем адмабілізаваць і далучыць да сваёй кампаніі, ну, тады, можа быць, і сама па сабе вот эта вся гісторыя, ну, не мае такого вялікага сэнсу, таму што мы ідзем якраз дзеля мабілізацыі і кансалідацыі вось гэтага поля. І то бок разлік на гэта. Канешне, калі проста вот сёння взяць все свае штыкі, пашыхтаваць і вот просто пайсці, ну, надзвычай складана. Сабраць было б 100 000 подпісаў за 4 тыдні. Канешне, я аддаю сабе справаздачу, в якім стане знаходзіцца апазіцыя. Вот за все гэтыя гады, на жаль, гэты стан пагаршаецца. Ну, глядзіце, але я паўтаруся, любая, і будзе гэта нейкі супольны кандыдат, будзе гэта кандыдат ад партыі БНФ, кампанія мае сэнс, в прынцыпе, калі па ходу яна як снежны камяк накручвае на сябе яшчэ новых людзей, як інтэрнэт-актывістаў, якія робяць вось гэтую мабілізацыю, так і людзей, якія в полі гатовыя працаваць. І тое, што ёсць такі патэнцыял, безумоўна, ён ёсць. Наколькі атрымаецца яго рэалізаваць, ну, будзем глядзець.
Я да чаго, што просто склалася такая сітуацыя, што калі вот прызначылі ці там абралі, там кожны выбірае сам фармуліроўку у палату прадстаўнікоў Анісімы Канапацкую, на наступных выбарах было такое стаўленне ў пэўнай часткі кандыдатаў, што ну а паспрабую, раптам і мне дадуць мандат. Чаму б не паспрабаваць? Потым прэзідэнцкія выбары, я памятаю, як Калякін на выбарах сняўся, таму што сказаў: мы бачым, што мы не збяром 100 000 подпісаў, таму мы спыняем нават збіраць. І я не першы раз чуў, не адзін раз чуў размову про тое, што структуры не сабралі, там даклалі нейкую там телефонную кнігу, там ці яшчэ што, панеслі, Ярмошына ўсё адно зарэгістравала, яны там спакойненька пагадзіліся, усе ведаюць, што я не сабраў, мяне далі, ты не сабраў, я табе дала, і как бы вот такая гульня. То есть вот зараз вы згодныя на такую гульню ці не? Катэгарычна не, конечно. То бок калі у нас не хопіць сілаў, мы пра гэта агучым і просто выйдзем з кампаніі. Гутарка якраз такі ідзець аб тым, каб вярнуць давер з боку грамадства да дэмакратычных сілаў, тому што мы ведаем 2015 год, 2010 год, гэта калі шэраг фэйкавых кандыдатаў, якія, скажем, не сабралі подпісы, але хадзілі ў гэтай выбарчай кампаніі, і таму ў грамадства застаюцца пытанні, як вот яны тут зноўку, скажем, ідуць альбо былі і гэтак далей. І натуральна, што я хацеў сказаць, што і АГП, і зялёныя ў дадатак да Сергея Калякіна яны таксама спрабавалі, але яны таксама заяўлялі пра тое, што самастойна мы не здолелі, але, напрыклад, лічба такая, далей не ўдзельнічаем. Вось гэта якраз такі паказвае, што з сумленнем у гэтых структур все ў парадку. І больш таго, не толькі там тэлефонныя даведнікі, некаторыя хадзілі па могілках і перапісвалі прозвішчы людзей, ужо, скажем, памерлых, і давалі такія спісы. Вот, таму адкуль іх браць, вось гэтых фэйкавыя подпісы, тут варыяцый можа быць шмат. Але я паўтаруся, што галоўная мэта гэта вярнуць давер да апазіцыі з боку грамадства і сумеснымі кансалідаванымі дзеяннямі сабраць гэтыя, скажем, мінімум 100 000 крыштальна чыстых подпісаў, каб можна было гаварыць, што вот у нас ёсць альтэрнатыўны кандыдат, мы на яго працуем. Пра яшчэ вот другое, што закрануў Ігар, хацелася больш падрабязна. І вот Алексей, дарэчы, вот, ну, не першы ўжо раз сутыкаецца партыя з такой сітуацыяй, што вот няма грошай нават за аренду офіса заплаціць. Я думаю, што у большасці палітычных структур фінансавыя праблемы, яны адчувальныя апошнім часам. Выбарчая кампанія, ну, не таннае задавальненне, скажем так, і спадзявацца, што будуць нейкія там уліванні, там, што людзі скінуцца, крамфандынг дапаможа, там, ці якія іншыя яшчэ сродкі. Вот, ну, вот неяк у мяне спадзяванняў няма на это, што адгукнуцца людзі. Як думаеце, вот, вырашаць эту праблему? Я уже не кажу пра чалавечы ресурс, фінансавы хаця бы. Конечно, будем звяртацца да людзей, і я думаю, што вось той перыяд, які адбываецца, можа быць, там, пачынаючы з якога-небудзь 15-16 году, гэта перыяд аздараўлення для ўсіх дэмакратычных сілаў, калі мы бачым захад як бы умыў рукі, і вось за такую стабільнасць з беларускімі ўладамі па вялікім рахунку выступае, і недзе там апазіцыя нават перашкаджае, таму што, ну, можа разгайдаць недзе вось гэтую лодку, пачнуцца рэпрэсіі пашкодзяць дыялогу і так далей. І вось я не кажу пра нейкія фінансавыя ресурсы захаду, а пра тое, што вось такая вось аглядка, она ж была вельмі шмат гадоў, а вось а што там міжнародная супольнасць, вот як яна лічыць, вот так далей, а хто там вот эта вот міжнародная супольнасць, да? То бок вельмі часта гэта нейкія выпадковыя людзі, якія вот, ну, пасядзелі там в Еўрапарламенце ці в парламенце сваёй краіны там 5-10 гадоў і пайшлі на іншую працу і забылі абсалютна і пра тую Беларусі і пра ўсё астатняе. Ёсць, канешне, сапраўдныя сябры Беларусі, тут я нічога не скажу. Но, на жаль, іх не так шмат, і ім зараз все цяжэй дапамагаць. І гэта такі, ну, добры перыяд для ўсяго беларускага грамадства, да? Вот, і тым, хто кажа, там, апазіцыя мусіць больш жанчын на мітынгі, менш прамоваў, больш двіжа, больш усяго. Вось з'явіўся нейкі маладзёвы блок, дзякуй Богу, да, моладзь прыходзіць. І беларускае грамадства павінна вось само
по сабе і фінансавым плане ёсць у наших людзей грошы, і мы бачым, і дзякуй Богу, это вельмі здорово, круто, што культурніцкія многія праекты падтрымліваюцца. БНР 100 было цалкам падтрымана в свой час грамадзянамі, беларусамі. БНР 101 у вялікай ступені таксама, я думаю, што і гарадзенскае свята, і менскае хіба што таксама. Таму, канешне, мы разлічваем на беларускае грамадства, і я думаю, што той, хто здольны зацікавіць беларускае грамадства, у тым ліку фінансава падтрымліваць, той варты. Ну, а хто не здольны, ну не здольны, значыць, трэба мяняцца нейкім чынам. Нам, на жаль, трэба завяршаць. Я просто нагадаю, што, да прыкладу, вот сёння прагучала заява ад гомельскіх актывістаў, падпісаная на старонцы Палякова, яна апублікаваная, дзе яны заявілі, што калі вы, наши тут цэнтральныя лідары, не знойдзеце паразумення і не бярэце адзінага кандыдата, то гомельскія актывісты ввогуле адмовяцца ад удзелу у выбарчай кампаніі у любым выглядзе. Прычым это гаворка не пра нейкіх там прадстаўнікоў адной партыі, яны ўсе сабраліся разам і прынялі такое рашэнне. Ўсё ж такі будзем спадзявацца, што нарэшце апазіцыя здолее справіцца са сваім пастаяннымі раздраямі, знойдуць паразуменне і выберуць адзінага кандыдата. Хто гэта будзе, ну, паглядзім. І ці справіцца хаця б гэтым разам, таксама будзем бачыць. Алексей Янукевич, Ігор Барысаў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы. З надыходзячым вас. З надыходзячым. Дзякуй за святамі.